Што адбылося з Мікалаем Лукашэнкам? Чаму яго бацька раптам сабраў галоўных чыноўнікаў і сілавікоў, а таксама што расказаў Віктар Бабарыка і як набірае абароты новая небяспечная хвароба? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Нечаканая бяда Мікалая Лукашэнкі прыцягнула ўвагу. Пасля яго апошняга з'яўлення на 9 мая усе абмяркоўваюць радыкальныя змены ў яго знешнасці. Яшчэ нядаўна Мікалай быў сапраўдным секс-сімвалам для дзяўчат падлеткавага ўзросту з усёй постсавецкай прасторы. І гэта не жарт. У інтэрнэце нават ствараліся суполкі фанатаў, ці дакладней фанатак беларускага прынца, дзе захапляліся яго прыгажосцю. Але ж цяпер Мікалая нагнала сямейная праблема, вельмі добра знаёмая і яго бацьку, і яго старэйшаму брату Віктару. Справа ў тым, што ў свае няпоўныя 22 гады Мікалай Лукашенка пачаў лысець так актыўна, што гэта ўжо кідаецца ў вочы нават на адрэтушаваных афіцыйных фота. У выніку яго былыя прыхільніцы цяпер сумуюць і абмяркоўваюць, як жа так выйшла, што з юнака кінематаграфічнай знешнасці за пару гадоў прарос яшчэ адзін тыповы Лукашенка. Ну а беларускія чыноўнікі на 9 мая зладзілі крынжовае спаборніцтва і пачалі мерацца памерам чырвона-зялёных бутаньерак. Своеасаблівы рэкорд тут паставілі старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко і старшыня Савета Рэспублікі Наталля Качанова. Іх кветкі аказаліся ўпрыгожаныя ажно 6 чырвона-зялёнымі стужкамі. Таксама адметна, што Лукашенка праігнараваў сваё ж важнае свята. Другі год запар ён не з'яўляецца на ўрачыстасцях, прысвечаных дню дзяржаўнага сцяга, герба і гімна, якія праходзілі 10 мая. Замест яго віншавальнае слова на плошчы дзяржаўнага сцяга зачытваў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын, які агучваў свой зварот па-беларуску. Прычым адсутнасць Лукашэнкі на гэтым мерапрыемстве становіцца тэндэнцыяй. Калі раней ён наведваў яго штогод, то летась таксама абмежаваўся пісьмовым пасланнем. Ну а пасля святаў у Лукашэнкі прайшла вялікая і сакрэтная нарада па пытаннях дзяржаўных праграм узбраення і дзяржаўнага абароннага заказу. У Палацы Незалежнасці сабралі ўсіх галоўных сілавікоў, а таксама топ-чыноўнікаў, прэм'ер-міністра Турчына, старшыню Нацыянальнага банка Галоўчанку, кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Крутога і іншых. Усе галоўныя моманты засталіся за кадрам, бо тэмы такога ўзроўню Лукашэнка абмяркоўвае выключна за закрытымі дзвярыма. Але калі коротка, то ўлады працягваюць рыхтавацца да магчымай вайны з удзелам Беларусі. І галоўнае пытанне, якое ставіць Лукашэнка, калі раптам пачнецца вайна, то як будзем абараняцца? Але адказы міністраў і генералаў на гэтае пытанне беларусам вырашылі не паказваць. У Вільні прайшла публічная сустрэча з Віктарам Бабарыкам, на якой прагучала некалькі цікавых момантаў. Аказалася, што банкір і палітык цяпер знаходзіцца ў пошуках працы. Ён шчыра кажа, што яго багаты вопыт не вельмі рэлевантны ў еўрапейскай банкаўскай сферы, таму праца па звыклай спецыяльнасці для яго закрытая. Таксама Бабарыка прызнаўся, што меў ідэю стварыць банк для эмігрантаў, але адмовіўся ад яе, бо пераканаўся, што ў найбліжэйшай будучыні традыцыйныя фінансавыя інстытуты увогуле знікнуць. На гэтай сустрэчы ў Бабарыкі спыталі, ці не хоча ён распрацаваць праграму эканамічнага развіцця Беларусі, ці нават стварыць нейкае падабенства кабінета міністраў у выгнанні. Але ж палітык адказаў, што не бачыць у гэтым сэнсу. Маўляў, імаверна, справа высакародная, але сам ён не хоча займацца праектамі на вельмі аддаленую перспектыву. Што ж тычыцца нейкіх пераменаў у Беларусі, то тут былы банкір падкрэсліў, што не прымае ніякі гвалт ці ўзброенае ўварванне ў Беларусь, нават калі гэта дапаможа скінуць Лукашэнку. Але ёсць і добрыя навіны, бо аказалася, што нядаўна ў Віктара Бабарыкі нарадзіўся ўнук. У яго дачкі Марыі, якая жыве ў Аўстраліі, нарадзіўся хлопчык, якога назвалі Леа Віктар. Віктар, дарэчы, у гонар дзеда. Важную заяву зрабіў і яшчэ адзін нядаўна вызвалены палітвязень. Журналіст Андрэй Пачобут, які быў адменены ў Польшчу, кажа, што хоча паправіць здароўе і затым вярнуцца ў Беларусь. І ён тлумачыць гэта неабходнасцю абараніць саюз палякаў Беларусі. Цытата. «Я свята перакананы, што з-за таго, што я вядомы ў Польшчы і ў свеце, у мяне вялікая абарона ў Беларусі. І пакуль я ў Беларусі, усё роўна за кратамі ці не, я ў стане абараняць саюз палякаў». Канец цытаты. Ілюзій
Сяргей пачобут не мае і разумее, што яго могуць зноў кінуць за краты, але кажа, што да такога ён таксама гатовы. Зноў цытата. «Калі мяне арыштуюць, то да гэтай гісторыі будзе значна большая ўвага, чым да лакальных актывістаў. Акрамя таго, я маральна і псіхічна гатовы да таго, што можа мяне чакаць». Канец цытаты. Гісторыя з небяспечным вірусам на борце круізнага лайнера атрымала працяг. Коратка нагадаем, што на караблі, які ішоў з Аргентыны, ад хантавіруса памерлі некалькі пасажыраў, і праз гэта ніводная краіна не хацела пускаць лайнер у свае порты. У выніку перамоваў з уладамі Іспаніі караблю ўсё ж дазволілі прышвартавацца на Канарскіх выспах, у порце Тэнерыфе, і пасажыраў пачалі эвакуяваць па краінах паходжання. Ну а далей пачалося. Па прыбыцці на радзіму хантавірус знайшлі як мінімум у 2 чалавек – францужанкі і амерыканца. Пасля з'явілася інфармацыя, што хворых 5 і заражаны ёсць нават у Польшчы. Акрамя таго, стала вядома, хто быў нулявым пацыентам на круізным лайнеры і як ён заразіўся. Нулявым пацыентам гэтай успышкі хантавіруса на лайнеры лічаць арнітолага з Нідерландаў Леас Хілперурда. 70-гадовы мужчына і яго 69-гадовая жонка Мір'ям знаходзіліся ў 5-месячным падарожжы па паўднёвай Амерыцы. Яны прызямліліся ў Аргенціне 27 лістапада, наведалі Чылі і Уругвай, а 27 сакавіка вярнуліся ў Аргенціну, дзе адправіліся ў экспедыцыю для назірання за птушкамі. Для гэтага сямейная пара прыехала на сметнік недалёка ад горада Ушуая. Гэтае месца мясцовыя жыхары абыходзяць, але яно з'яўляецца пунктам паломніцтва для арнітолагаў з усяго свету, якія шукаюць рэдкую птушку – белагорлую каракару. Падобна, што менавіта на сметніку Ушуаі пара ўдыхнула часціцы фекалій доўгахвостых рысавых пацукоў, якія пераносяць небяспечны штам хантавіруса, які уяўляе сабой адзіную форму, здольную перадавацца ад чалавека да чалавека. Ну а 1 красавіка пара ўзышла на борт таго самага круізнага судна разам са 112 іншымі пасажырамі, многія з якіх таксама былі навукоўцамі альбо аматарамі птушак. 6 красавіка Леас Хілперурд паведаміў пра ліхаманку, галаўны боль у жываце і дыярэю. Ён памёр на караблі праз 5 дзён. Яго жонка Мір'ям сышла з карабля разам з целам мужа 24 красавіка падчас запланаванага прыпынку на востраве Святой Алены ў Атлантычным акіяне. Адтуль жанчына вылецела ў паўднёва-афрыканскі Яханесбург, дзе павінна была перасесці на рэйс да Нідерландаў, але яна так і не трапіла дадому, бо экіпаж самалёта палічыў стан пасажыркі занадта цяжкім для палёту і зняў яе з рэйса. У выніку жанчына страціла прытомнасць у аэрапорце і памерла на наступны дзень. Беларускія улады пахваліліся памерам пенсій. Па апошніх даных Белстата на канец 2025 года сярэдняя пенсія ў Беларусі складала 922 рублі і 90 копеек. І гэтую лічбу чыноўнікі атрымліваюць наступным чынам. Каб вызначыць сярэдні памер прызначаных пенсій, яны бяруць агульную суму прызначаных выплат і дзеляць на колькасць усіх пенсіянераў. У выніку дынаміка гэтага паказчыка за апошнія гады была такой. У 2022 годзе 630 рублёў, у 23-м 692 рублі, ну а ў 24-м ужо 799. Цяпер жа пасля чарговага падвышэння улады рапартуюць, што сярэдняя пенсія па ўзросце складае 1072 рублі. Стала вядома пра ціхае, але вельмі важнае рашэнне беларускіх уладаў. Яны рэзка павялічылі вывазныя мыты на некаторыя нафтапрадукты. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Паводле новага рашэння мыта на вываз звадкаваных газаў вырасла адразу больш як у 25 разоў. Таксама адметна, што новыя правілы пачалі дзейнічаць задняй датай з 1 мая, хоць сам дакумент ухвалілі толькі 7-га. Прычым да красавіка 2026 года ў Беларусі увогуле не было вывазных мытаў на нафтапрадукты. Іх вярнулі ў сярэдзіне красавіка, а цяпер яшчэ і істотна паднялі стаўкі. Такія меры ўлады звычайна выкарыстоўваюць, каб абмежаваць экспарт і падтрымаць унутраны рынак. Калі мыты высокія, кампаніям становіцца менш выгадна прадаваць паліва за мяжу, таму яны больш пастаўляюць яго на унутраны рынак. Гэта можа дапамагчы пазбегнуць дэфіцыту і стрымаць рост цэнаў на бензін і дызель. Акрамя таго, павышэнне мытаў павінна стымуляваць перапрацоўку нафты ў Беларусі замест продажу сыравіны альбо мазуту за мяжу.
Жыхар Мінска публічна засумняваўся ў нямецкім плане Ост часоў Другой сусветнай вайны, і ўсё скончылася вельмі кепска. Мужчыну арыштавалі і будуць судзіць за адмаўленне генацыду беларускага народа. На допыце 56-гадовы Мінчук расказаў, што спрабаваў знайсці арыгінальны тэкст дакумента ў інтэрнэце, але ж нічога не знайшоў, і тады ён вырашыў, што факт існавання гітлераўскага плана Ост прыдуманы камуністычнай партыяй Савецкага Саюза. Пра свае сумнівы мужчына напісаў у сацыяльных сетках, чым і прыцягнуў увагу сілавікоў. Цяпер яго змясцілі ў СІЗА і завялі справу па крымінальным артыкуле аб адмаўленні генацыду беларускага народа. Пакаранне за такое складае да 5 гадоў калоніі. Дзікая гісторыя адбылася ў Гомелі. Там зграя бадзяжных сабак напала на 11-гадовую дзяўчынку. Малую выратавалі і даставілі ў бальніцу, і цяпер яе жыццю нічога не пагражае. Але, як гэта часта бывае, як толькі здарылася бяда, то заварушыліся і чыноўнікі. Пасля інцыдэнта шукаць і лавіць небяспечных жывёл адправілі адразу 3 спецыяльныя брыгады камунальных служб, а таксама ратавальнікаў і міліцыю. Але па першых паведамленнях усе яны змаглі злавіць толькі 2 жывёл. Беларусаў працягваюць саджаць. Цяпер па справе беларускага гаюна за краты кінулі былога вайскоўца і пенсіянерку. 47-гадовы Александр Давідовіч з Бярозы калісьці служыў на авіябазе, а пасля працяглы час працаваў на чыгунцы. Яго затрымалі ў мінулым годзе і цяпер асудзілі па абвінавачанні ў садзейнічанні экстрэмізму. Дакладны прысуд мужчыну невядомы, але падобна, што яго адправілі ў калонію. Таксама ў калонію адправілі пенсіянерку з Мінска Тацяну Стасеву, якую судзілі па 2 палітычных артыкулах. Жанчыну затрымалі па справе беларускага гаюна яшчэ ў мінулым маі і абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмізму і закліках да санкцый. Па гэтых артыкулах жанчыне маглі прысудзіць толькі калонію, і нядаўна прысуд уступіў у сілу. Трагікамедыя з выратаваннем кота ў Барысаве павесяліла ўсіх. У сацыяльных сетках ролік сабраў ужо некалькі мільёнаў праглядаў. Калі кот па мянушцы тыгрыс залез на дрэва і не спускаўся, яго гаспадыня вырашыла дзейнічаць. Спачатку яна наліла на зямлю валяр'янку, каб завабіць гадаванца, а калі не спрацавала, то дзяўчына палезла за катом сама. Але ў выніку і ката не зняла, і сама злезці не змагла, бо проста захрасла на дрэве. У выніку спачатку давялося выклікаць ратавальнікаў, а пасля аўтавышку, і ўсё скончылася класічна. Кот спусціўся сам і збег ад усіх гэтых памагатых. Вось такія навіны панядзелка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.